Вітаю! Я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. У сённяшнім выпуску мы бліжэй пазнаёмімся з паняццем дзедаўшчына, не самым прыемным паняццем. Таксама трапім у атмасферу шведскай правінцыі, навучымся рабіць сардэчна-лёгачную рэанімацыю пад песню гурта Bee Gees, гэтая штука, якая ніколі не будзе лішняй. І таксама даведаемся шакуючыя падрабязнасці з жыцця брытанскага пісьменніка нарвежскага паходжання. За творчасцю пісьменніка Сергея Плескача я сачу яшчэ з выхаду яго дэбютнай кнігі, якая называецца «Шоу працягваецца». Яна ў 2016 годзе выйшла ў выдавецтве Галіяфы. І таксама я вельмі раю вам яго другую кнігу, якая называецца «Перавертні ў пагонах і без». Яна, на жаль, выходзіла толькі ў электронным выглядзе на сайце кнігарні Бай. А падзеі яго новага рамана «ДМБ-91 зычу вярнуцца дадому», які сёлета выйшаў таксама ў выдавецтве Галіяфы, разгортваюцца ў канцы 80-х і пачатку 90-х гадоў, калі савецкая дзяржава пачала развальвацца. Многія рэспублікі на той час ужо прынялі дэкларацыі аб суверэнітэце, але ўсё роўна праводзілі агульнасаюзны рэферэндум, дзе трэба было прагаласаваць адносна захавання абноўленага СССР. І галоўны герой кнігі Міхал Радзевіч у гэты час трапляе ў войска, дзе вымушаны проста выжываць. Бо там замест дысцыпліны яго чакаюць толькі маральныя, фізічныя здзекі, і таксама дрэннае медыцынскае абслугоўванне, таксама недахоп сну. І апошняе прыводзіць хлопца да існавання на мяжы галюцынацый, калі ты проста ўжо не адрозніваеш, дзе сон, а дзе рэальнасць. І здавалася б, у войску мусяць рыхтаваць нейкіх фізічна, маральна моцных людзей, якія здольныя быць абаронцамі сваёй краіны, інакш навошта гэта ўсё. Але даволі часта менавіта з войска людзі вяртаюцца са зламанай псіхікай, з падарваным здароўем, і мы назіраем за некаторымі героямі кнігі і ўвогуле не разумеем, як яны маглі апынуцца ў войску і якую карысць яны могуць прынесці дзяржаве ў выпадку чаго, калі раптам вайна, гэтыя людзі, якія абсалютна ні на што не здольныя, бо яны толькі учора адарваліся ад мамінай цыцкі, і многія з іх яшчэ абсалютна не ўмеюць рабіць нейкія банальныя побытавыя рэчы, кшталту там прыгатаваць сабе ежу, падшыць каўнерыкі, а цяпер яны вымушаныя гэтай каўнерыкі падшываць не толькі сабе, але яшчэ і дзядам, і вось такія людзі мусілі стаць абаронцамі вялікай дзяржавы. І ўвогуле дзедаўшчына ў войску гэта адна з найгалоўнейшых тэм. Там аўтар даследуе феномен яе ўзнікнення і таксама асаблівасці ўмовы развіцця, і вуснамі галоўнага героя ён прыходзіць да пэўных высноў пра дзедаўшчыну. На чым яна трымаецца? Дзіцячыя страхі, падлеткавыя комплексы, падмена паняццяў пра гонар і справядлівасць, дабро і зло. Гэта ўсё так. Але найперш відаць на тым, што ў закрытых чалавечых асяродках заўсёды складаюцца ідэальныя перадумовы для ўзнікнення чагосьці падобнага. Калі справа тычыцца умоваў фізічнага існавання, інтэлект саступае ў важнасці і практычнасці перад сілаю. Гэта ў звычайным асяроддзі чалавек абірае, з кім мець справу, а каго лепей абысці, не заўважыць, абмінуць. А ў войску, у казарме, як на караблі, пазбегнуць стасункаў з непажаданымі асобамі немагчыма. Пры ўсім жаданні сысці ад беззаконня і гвалту тут не атрымаецца, бо адразу ж трапіш пад дзеянне закона юрыдычнага, які ператворыць цябе ў дэзерціра з непазбежнай перспектывай загрымець на некалькі дадатковых гадоў у яшчэ больш закрыты асяродак дысцыплінарнага батальёна. А якія цалкам узаконеныя жахі адбываюцца там, не раз даводзілася чуць не толькі ад стараслужачых, але і ад афіцэраў. І мне думаецца, што для многіх хлопцаў войска папросту становіцца месцам, дзе яны напоўніцу могуць праявіць свае таленты. І калі я кажу таленты, зразумела, я бяру гэта ў двукосці, бо часцяком дзяды здзекуюцца з духаў не для таго, каб навесці парадак. І зразумела, што прыемна, калі ў цябе ёсць такі шнырок, які можа збегаць на кухню за дадатковай порцыяй гарбаткі ці прыбраць за табой. Але я думаю, што дзядоў насамрэч не вельмі цікавіць прыбраныя туалеты ці там чыстая форма, а вось фізічнае пакаранне, калі духі не паспелі нешта зрабіць, гэта неверагодная асалода, гэта ўлада, якую ты маеш над людзьмі, якія нічога не могуць з табой зрабіць. І тут штодзённыя салдацкія праблемы ускладняюцца яшчэ няпэўным становішчам, у якім знаходзіцца ўся дзяржава, і ў войску салдаты ўдзельнічаюць у рэферэндуме, дзе яны галасуюць наконт захавання СССР. І зразумела, што на той час у войску знаходзіліся юнакі абсалютна з розных краін Саюза, і там яны дзеляцца сваімі меркаваннямі на гэты конт, бо хтосьці хоча вярнуцца дадому ў незалежную краіну, якая нібыта пасля развалу СССР утворыцца, але многія ў гэтым сумняваюцца. Ніхто не возьмецца прадказаць, чым скончыцца гэтая перабудова, ці не паўстане зноў жалезная заслона. Пакуль ёсць магчымасць, трэба бегчы ў вольны свет. Іншай можа не надарыцца больш ніколі. У кнізе даволі падрабязна апісаны вайсковы побыт, і нават калі вы не вельмі цікавіцеся, як я, літаратурай на такую тэму, аўтар усё роўна вас захопіць глыбокім пагружэннем у тэму і праўдзівым яе паказам.
Сергей Пляскач у гэтым рамане ўздымае вельмі сур'ёзныя, глыбокія і вельмі няпростыя тэмы. Напрыклад, чалавечае выжыванне ў замкнёнай прасторы, існаванне ў якой падпарадкаванае пэўнай, я б сказала, абсурднай іерархіі. І таксама твор можна чытаць як гістарычны раман, які апісвае апошні перыяд існавання савецкай дзяржавы і тое, што ў сувязі з гэтым адбывалася ў пэўнай суполцы, у дадзеным выпадку ў савецкім войску. І без таго там хапала ўнутраных праблемаў, а тут яшчэ знешнія праблемы з дзяржавай, і вось цікава, як гэта ўсё паміж сабой злучаецца. Фінал кнігі ставіць героя перад няпростым выбарам, перад якім цяпер, як мне здаецца, аказаліся многія з беларусаў, і гэтае пытанне застацца ў больш паспяховай, але чужой краіне ці насуперак прагматычнай аб'ектыўнасці, як піша аўтар, вярнуцца дадому, каб там, зноў жа словамі аўтара, змагацца з пачварным прывідам імперыі зла. І Міхал, герой гэтай кнігі, робіць свой абгрунтаваны выбар, пра які ён не шкадуе нават праз шмат гадоў, апавядаючы нашчадкам гісторыю свайго жыцця. Зразумела, я вам не скажу, які выбар ён зрабіў, прачытайце гэта ў кнізе. І цікава, што пляменнікі Радзевіча, якім ён расказвае гэтую гісторыю свайго знаходжання ў войску, што ён там бачыў, праз што прайшоў, яны шкадуюць аб знікненні СССР. І вельмі часта людзі, якія у пэўным перыядзе не былі, яны маюць па ім чамусьці моцную настальгію. Напрыклад, я нарадзілася ўжо ў Беларусі ў 93-м годзе, я не бачыла Савецкі Саюз, я не маю ніякіх цёплых пачуццяў да гэтага, бо у мяне ёсць шмат аб'ектыўных рэчаў перада мной, якія не дазваляюць мне добра ставіцца да гэтай краіны. Я не ведаю пра суперсмачнае марозіва там за колькі капеек, не ведаю. І таму вось калі я цяпер бачу на вуліцы маладзёнаў у майках СССР ці з налепкамі можам паўтарыць, я бачу па тварах, што гэтыя людзі не старэйшыя за мяне, і мне становіцца вельмі сумна, вельмі дзіўна. І хоць яны нарадзіліся ўжо зусім у іншай дзяржаве, але савецкая прапаганда была настолькі магутнай, што здольная нават цяпер уплываць на маладыя розумы. Перайдзем да наступнай кнігі, і яе аўтарка, шведка Сціна Джексон, цяпер у спісе аўтараў за выхадам новых кніг, якіх я сачу. Яе дэбютны раман «Срэбная дарога» я чытала ў мінулым годзе, і беларускі пераклад кнігі выходзіў у выдавецтве Янушкевіч. Я засталася неверагодна задаволеная адкрыццём такім новым аўтарам, бо гэта была і дэбютная кніжка, і гэта той дэтэктыў, у якім дэтэктыўны складнік абсалютна, няважна, не галоўная, і больш важная там такая, падаецца, атмасфера шведскай глыбінкі, такі скандынаўскі нуар. Другая яе кніга на беларускую не перакладзеная, я думаю, што наўрад ці яна перакладзецца, таму чытала я яе па-руску. І ў другой кнізе, якая называецца «Последний снег», тэма змрочнай шведскай правінцыі са сваімі сакрэтамі працягваецца аўтаркай. І яе галоўная гераіня Ліў жыве ў вёсачцы Одесмарк, і, дарэчы, менавіта так кніжка называецца ў арыгінале, ў гонар гэтай вёскі. Яна жыве разам з 17-гадовым сынам Сімонам і 80-гадовым бацькам Відарам. І калі ты чытаеш гэты твор, то табе становіцца абсалютна незразумела, што трымае ў гэтай глушы Ліў, і проста бацька ў яе такі чалавек не самы прыемны, яго мясцовыя ўсе не вельмі любяць, пабойваюцца нават. І можна сказаць, што гэтая кніжка гэта ўвогуле раман пра жыццё з аб'юзерам, карыстаючыся сучаснай тэрміналогіяй. Бо іншая жанчына на месцы Ліў даўно забрала сына, збегла, але жанчыну гэтую нібыта нешта тут трымае. Падзеі рамана разгортваюцца зімой, і гэты белы снег, ён нібыта яшчэ больш падкрэслівае цемру, безвыходнасці, у якой аказваюцца героі. Яны проста лунаюць у паветры, і таксама там апісваюцца цёмныя лясы, дзе адбываюцца страшныя рэчы. Акрамя гэтых пералічаных герояў там ёсць іншыя персанажы, якія таксама граюць важную ролю для сюжэту, але ўсё роўна ў асноўным уся інтрыга круціцца вакол сям'і Ліў, і мы пастаянна задаемся пытаннямі, чаму яна не з'ехала. Вось гэта пытанне, якое мяне трывожыла, непакоіла, нават больш за пытанне, хто ж ўсё ж такі бацька яе сына Сімона, бо пра гэта таксама нічога не гаворыцца. І вось гэтымі пытаннямі Джексон акурат трошкі перабрала з інтрыгай. Яна на працягу ўсяго рамана неяк падагравала нашу цікавасць да таямніцы, якая вось вакол сям'і гэтай галоўнай гераіні, якая яе ахутвае. Яна рабіла ўстаўкі, там пастаянна перад кожнай главой ёсць ўстаўка ў выглядзе флэшбэка ў мінулай гераіні, калі яна яшчэ не нарадзіла сына, была больш маладой, яна вяла не самы, скажем так, пурытанскі лад жыцця, і ў канцы аўтарка нас пакідае з лёгкім такім пэўным расчараваннем. Бо, здаецца, у нас ёсць і фінал з такой даволі цікавай развязкай, але калі ты пераварочваеш апошнюю старонку кнігі, то ў галаве ўсё роўна з'яўляецца больш пытанняў, чым адказаў, ёсць такое пачуццё лёгкай недагаворанасці. Але разам з тым героі і сеттынг прапісаныя выдатна,
І Джексон вельмі класна апісвае сваіх персанажаў, яна для стварэння іх аб'ёмных вобразаў выкарыстоўвае дробныя дэталі. І ты вось бачыш, напрыклад, гэтага бурклівага старога, бацьку Ліў, і бачыш, як унук уцірае яму ў рукі крэм, і так ствараецца пэўны вобраз гэтага героя. І калі вы ўсё ж любіце больш дынамічныя дэтектывы, нейкія захапляльныя трылеры, то я думаю, што вам не сюды, бо ў Джексон заўсёды даволі павольны стыль пісьма, і таксама ў першай кнізе, да таго ж у яе няма нейкага сур'ёзна закручанага злачынства, расследавання стандартнага, бо вось у срэбнай дарозе, напрыклад, вы злачынцу ўвогуле адгадаеце даволі лёгка, як мне здаецца, я ўжо недзе на сярэдзіне кнігі здагадалася, хто гэта быў. Але ў кнігах Джексон, што самае важнае, ёсць атмасфера і такая вось скандынаўская разыначка. Калі вам цікавыя гэтай краіны Скандынавіі, то і кніжка, я думаю, вам прыйдзецца даспадобы. Яна змрочная, халодная, але пры гэтым вельмі прыцягальная, і таму я ўжо вельмі чакаю новую кнігу Сціны Джексон. Наступная кніга ўжо будзе не мастацкая, і яна будзе пра адно з маіх вялікіх захапленняў. Гэта медыцынская тэма. У кнігах, у серыялах, напрыклад, я глядзела і з серыялу хуткую дапамогу, і клініку, і часткі цела, начную змену, іншае. Вось цяпер я з захапленнем гляджу серыял «Анатомія Грэй», магу вельмі вам яго таксама рэкамендаваць. І акрамя кніг пра нейкія канкрэтныя органы або там як функцыянуюць пэўныя сістэмы ў целе чалавека, я вельмі люблю чытаць рэальныя гісторыі з жыцця лекараў розных спецыяльнасцяў. Мне здаецца, што такім чынам я сублімую, бо ў дзяцінстве марыла стаць урачом, ці я проста неяк няправільна інтэрпрэтавала сігналы пра жаданне рэзаць людзей. Ну і жартую, канешне, але насамрэч я сапраўды марыла стаць хірургам, патолагаанатамам, вось гэтымі ўсімі не самымі, скажем так, прывабнымі прафесіямі авалодаць. І вось Мэт Морган, урач-рэаніматолаг з 45-гадовым вопытам працы, зразумеў, што яго спецыяльнасць недастаткова асветленая, бо дзеці, калі мараць стаць урачамі, яны вось акурат думаюць пра нейкія больш знаёмыя штукі, як хірургія, стаматалогія. А вось што такое рэаніматолаг, чым ён займаецца, якое ў яго ўвогуле поле дзейнасці, гэта рэч для апісання больш складаная, але ж, насамрэч, гэта вельмі важны чалавек, які штодня ратуе проста кучу людзей, якія знаходзяцца ў крытычным стане. І важна разумець, што рэаніматолаг не лечыць нейкія канкрэтныя хваробы, але пры гэтым ён вяртае людзей да жыцця. Напрыклад, калі ў бальніцу трапіў чалавек пасля ДТЗ або чалавек, які патануў, і вось Мэт Морган вырашыў, што прафесія ягоная недастаткова асветленая, і напісаў кнігу «Рэанімацыя. Історыі на грані жизни і смерці». І нават паводле аднаго апісання гэтай спецыяльнасці, нават не чытаючы гэтую кнігу, можна зразумець, што рэаніматолаг – гэта вельмі складаная і нервовая праца. Бо мозг чалавека, які працуе рэаніматолагам, павінен вельмі хутка апрацоўваць велізарныя аб'ёмы інфармацыі і імкліва выдаваць варыянты рашэння праблемы. Спрабаваць разабрацца, што з чалавекам адбываецца вось літаральна за лічаныя секунды, таму што вельмі часта на стол да рэаніматолага трапляюць людзі у такім стане, што ім проста сапраўды застаецца там хвіліны, секунды да канца жыцця. Гэтая кніга складаецца з 8 глаў, і кожная названая ў гонар адной сістэм нашага арганізму. Гэта імунная сістэма, скура і косткі, сэрца, лёгкія, мозг, органы стрававання і кроў. І апошняя 9 глава называецца «Душа», і у кожнай з глаў аўтар дзеліцца гісторыямі са сваёй практыкі на кожную стэм. Морган разглядае сваю працу з розных бакоў і нават праводзіць чытачамі своеасаблівую адукацыйную працу, каб чалавек ведаў, як у выпадку чаго не трапіць усё ж такі на стол да рэаніматолага. Напрыклад, з гэтай кнігі вы навучыцеся рабіць сардэчна-лёгачную рэанімацыю пад песню Bee Gees «Stayin' Alive», і аўтар нават раіць прайсці бясплатныя курсы, каб гэтаму навучыцца, бо гэта вельмі карысная штука, якая не патрабуе нейкай медыцынскай адукацыі, але у выпадку чаго вы зможаце выратаваць жыццё нейкага блізкага або нават увогуле незнаёмага чалавека на вуліцы дзе-небудзь у транспарце, калі з ім раптам здарыцца бяда. Так што паслухайце наступныя рэкамендацыі Мэта Моргана, або таксама можете паглядзець на Ютубе, я думаю, там дастаткова ёсць відэаурокаў пра тое, як сардэчна-лёгачную рэанімацыю рабіць. Если бы сердечно-легочную реанимацию всегда проводили незамедлительно после остановки сердца, то каждый день тысячи жизней могли бы быть спасены. Иными словами, если вы сделаете сердечно-легочную реанимацию человеку, который в ней нуждается, то вы в 2 раза повысите его шансы выжить и вернуться домой после остановки сердца. Именно это мы будем учиться делать. Что самое приятное, это легко. Упритесь ладонью правой руки прямо в середину груди между сосками. Затем положите на нее ладонь левой руки. Приготовьтесь петь. Нажимайте ладонями на грудь в такт с каждым словом знаменитой песни «Stayin' Alive» группы Bee Gees. Вы только что
ловко провели сердечно-легочную реанимацию в правильной позиции, нажимая на грудь в нужном ритме. Вядома, як і ўсе кнігі пра медыцыну, гэтая кніга вельмі няпростая, як любая кніга увогуле, дзе гаворка вядзецца пра жыццё і смерць. І тут аўтар закранае важныя тэмы, напрыклад, ён кажа пра тое, пра што мы не задумваюся. Вось вельмі часта шансы чалавека на выжыванне залежаць нават ад такога фактару, як сярэдні даход. І ўсведамленне гэтага дапамагае зразумець, чаму некаторыя людзі паміраюць вельмі хутка, а іншыя людзі з тым жа дыягназам застаюцца ў жывых. І мне страшна, напрыклад, думаць пра тое, што вельмі шмат людзей у свеце вось цяпер паміраюць праз нейкія дробязі проста таму, што яны не маюць доступу не тое, што да якаснай медыцыны, а ўвогуле хоць да якой медыцыны. І мы ў цывілізаваным свеце прывыклі да нашага, здаецца, нядрэннага ўзроўню медыцыны, нават бясплатнай, і мы ўспрымаем яе як належнае, а хтосьці не мае банальнай аптэчкі. І ў кнізе шмат парадаў пра тое, як мы можам змяніць нашы звычкі, хаця б мінімальна, падоўжыўшы гэтым сабе жыццё. Бо ў звычайным жыцці людзі вельмі мала думаюць пра сваё здароўе, пакуль іх не хвалюе нешта, бо вы наўрад ці вось моцна цікавіцеся станам сваіх зубоў, пакуль яны не забаляць. І ўвогуле мяне раней толькі нейкі дзікі боль мог прымусіць ісці да любога лекара. Гэта такая філасофія нашых бабуль-дзядуль, якія выраслі ў вёсках. Яна якраз палягае ў тым, што да лекара трэба ісці толькі калі ты ўжо сабраўся паміраць. Але ў наш цывілізаваны свет разам з новымі тэхналогіямі, якія, здавалася б, спрашчаюць, паляпшаюць наша жыццё, прыходзяць і новыя праблемы. Напрыклад, у наш час больш людзей памірае ад пераядання, чым ад недаядання, хто б мог падумаць увогуле. А ў заходнім грамадстве самае разбуральнае рэчыва – гэта этанол, бо куча людзей пакутае ад алкагалізму, і вось вуглеводы стаяць на другім месцы ў гэтым спісе. Таксама мы ўвогуле прывыклі чытаць такія кнігі, у якіх увага ўся сфокусаваная на пацыентах, на іх хваробах, але Мэтт Морган закранае праблемы лекараў, паколькі гэтыя людзі здзяйсняюць суіцыд значна часцей, чым прадстаўнікі іншых прафесій, бо яны вымушаныя штодня назіраць за пакутамі людзей, перажываць смерці людзей, і для гэтай прафесіі я думаю, што трэба мець вельмі моцную псіхіку, таму я лекарамі бясконца захапляюся. Бо даволі часта, акрамя сваёй спецыяльнасці, яны павінны быць яшчэ і добрымі псіхолагамі, каб падтрымліваць пацыентаў або падтрымліваць іх сваякоў і паведамляць такія даволі несуцяшальныя звесткі. І вельмі складана гэта ўсё не прапускаць праз сябе. На жаль, мой арганізм ён такі, што на працягу усяго жыцця мне з лекарамі даводзіцца камунікаваць даволі часта, з дзяцінства сутыкацца з лекарамі розных спецыяльнасцяў, таму я гэтую сістэму стараюся вывучаць з розных бакоў. І лепшае, што мы можам зрабіць для лекараў, гэта сачыць за сабой, рабіць усё магчымае для свайго здароўя. І я думаю, што лепш быць усё ж такі іпахондрыкам і ўсё пераправяраць 10 разоў, чым здаваць аналізы раз у 20 гадоў. І, дарэчы, дзякуючы гэтай кнізе я даведалася этымалогію выразу «дзьмуць у попу». Даволі часта так кажуць пра бацькоў, якія надта моцна апякуюцца сваімі дзецьмі. Вось маці, напрыклад, вельмі часта казала гэта майму дзядулю. І аказваецца, што ў 1500-х гадах людзей лячылі пры дапамозе ўдзімання дыму ў ноздры. І ў задні праход таксама, і адтуль вось і пайшоў гэты выраз. А потым ужо з'явілася тэхніка штучнага дыхання рот у рот. И вот такие познавальные книжки я читаю так. Историю человечества можно цинично описать как борьбу за пищу, воду и секс, продолжавшуюся 200 тысяч лет. І лагічна працягнуў папярэднюю медыцынскую тэму я наступнай гісторыі. Вось калі вы чуеце словы літаратура і медыцына, то якіх аўтараў вы адразу ўяўляеце першымі? Я адразу думаю пра Чэхава, пра Булгакова, але сёння не пра іх, сёння я раскажу пра пісьменнікаў, не пра тых, чыя прафесія была звязана з медыцынай, а пра чалавека, які з медыцынай аказаўся звязаны не па ўласным жаданні. Але ён прынёс у гэтай сферы шмат карысці, і гэта проста неверагодная гісторыя чалавечай мужнасці і сілы духу. Я думаю, вы чулі імя брытанскага пісьменніка Роальда Даля. Ён вядомы не толькі як аўтар «Чарлі і шакаладная фабрыка», але таксама як аўтар твораў для дарослых, іншых твораў для дзяцей. І на самай справе ён быў нарвежскага паходжання, і нават сваё імя Роальд ён атрымаў у гонар вядомага палярніка Амундсена. Бацькі будучага пісьменніка перабраліся ў брытанскую імперыю паасобку, а пазней яны ўжо пазнаёміліся, і ў 1916 годзе ва Уэльсе ў іх нарадзіўся сын Роальд. Даль даволі рана даведаўся, што такое страта блізкага чалавека, бо калі яму было 3 гады ад сепсісу, які пачаўся ў выніку разрыву апендыкса, памерла яго 7гадовая сястра Астра. А праз некалькі тыдняў ва ўзросце 57 гадоў ад пнеўманіі памёр яго бацька. А ў час другой сусветнай Даль і сам ледзь не загінуў, здзяйсняючы першы баявы вылет, ён быў лётчыкам-знішчальнікам. Праз жорсткае прызямленне Даль зламаў нос, праламаў чэрап і быў часова аслеплены. І на шчасце яго выратавалі, даставілі ў медпункт, і ён нават паспеў яшчэ паваяваць, але пазней быў прызнаны непрыдатным да службы і вярнуўся дадому.
А далей у жыцці пісьменніка пачалася чорная паласа, бо ў 1960 годзе калыску з яго сынам Тэа збіла таксі ў Нью-Йорку. Тэа атрымаў чэрапна-мазгавую траўму, якая прывяла да гідрацэфаліі. У ягоным мозгу назапашвалася вадкасць. Трубкі, якія выводзілі спінна-мазгавую вадкасць у страўнік хлопчыка, пастаянна забіваліся, і тут вельмі спатрэбіўся вопыт бацькі ў канструяванні мадэляў самалётаў. Даль выкарыстаў свае ўменні, каб адаптаваць канструкцыю рухавіка самалёта пад спецыяльны клапан, які прадухіляў закаркоўванне дрэнажных трубак. Такім чынам, пісьменнік вырашыў вельмі важную для таго часу медыцынскую праблему. І ў 1962 годзе пры супрацоўніцтве Даля, таксама інжынера-гідраўліка Стэнлі Уэйда і нейрахірурга Кеннета Цілі быў запатэнтаваны клапан Уэйда-Даля-Цілі або WDT клапан. І ў наш час ёсць людзі, якія карыстаюцца гэтым вынаходствам, і можна сказаць, што яны носяць унутры сябе кавалачак працы вядомага пісьменніка. Але раней я сказала пра чорную паласу, а значыць, бядой з сынам, на жаль, тут не абмежавалася. У 1962 годзе сям'я атрымала ліст са школы, у якім паведамлялася пра эпідэмію адзёру, і праз 3 дні дачка Даля Алівія вярнулася са школы пакрытая сыпам. 7гадовая дзяўчынка захварэла, але здавалася, што яна ідзе на папраўку, яна нават абыграла бацьку ў шахматы, але на наступны дзень, на жаль, яна памерла. Вірус адру распаўсюдзіўся на мозг і прывёў да энцэфаліту, а вакцына ад адзёру з'явілася толькі ў 1963 годзе, праз год пасля смерці дзяўчынкі. Гэты выпадак зрабіў пісьменніка прыхільнікам шырокага распаўсюджвання вакцынацыі. І ў 1986 годзе ён нават напісаў ліст для службы аховы здароўя Великабрытаніі, дзе расказаў пра сваю гісторыю, і ён спадзяваўся, што яна зможа пераканаць бацькоў вакцынаваць дзяцей. І гэты ліст да гэтага часу выкарыстоўваецца органамі аховы здароўя ў рэкламных кампаніях. І вы таксама можете яго знайсці, прачытаць, можна загугліць тэкст ліста, проста ўводзьце ў Google «Роальд Даль, ліст, вакцынацыя». У 1965 годзе ў жонкі Даля 39гадовай актрысы Патрыцыі Ніл, цяжарнай 5-м дзіцем, разарвалася анеўрызма, што прывяло да мазгавога крывацёку. Даль заняўся рэабілітацыяй жонкі і распрацаваў для яе сістэму 6гадзінных заняткаў, якая пазней нават ужывалася ў інтэнсіўнай тэрапіі. Патрыцыя змагла зноў хадзіць, размаўляць і нават вярнулася да акцёрскай кар'еры і была намінаваная на Оскар. І ведаючы ўсе гэтыя трагічныя падрабязнасці біяграфіі пісьменніка, неяк, я новымі вачыма пачала глядзець на яго творчасць. І каб не заканчваць сённяшні выпуск на такой сумнай ноце, я вам прачытаю цікавую гісторыю з кнігі Сергея Шапрана «Беларускі гістарычны анекдот». Калі ў 1991 годзе у Вярхоўным Савеце зацвярджалі пагоню ў якасці дзяржаўнага герба, адзін дэпутат-ветэран прапанаваў замест каня даць выяву зубра. Другі на шчыт ваяра замест крыжа змясціць чырвоную зорку. Матывацыя была простая. Давайце іскаць кампраміс. Конь ваш, звезда наша. Усе кнігі сённяшняга выпуску вы знойдзеце ў апісанні, і там жа вы знойдзеце інфармацыю пра тое, якім чынам можна падтрымаць гэты падкаст. І на сёння гэта ўсё. З вами была Наста і падкаст «Белліт». Да сустрэчы!